Пророк Ілля, калі кліча Елісея, свайго вучня, то мае такі цікавы жэст. Ён бярэ свой плашч, яго накрывае. Пасля дае яму дазвол развітацца і пасля разам складаюць ахвяру. Я думаю, што ўсе такія файныя рэчы, которые у жыцці адбываюцца, все такія вялікія дарогі, которые мы праходзім, яны павінны пачынацца з ахвяры Богу. Бо ахвяра ў Ізраілі азначала альбо перапрашэнне, альбо падзяку найчасцей. Вось усе такія вялікія рэчы, которые мы яшчэ не дасведчылі, павінны пачынацца з такой падзякі для Бога. Мае сябры з пілігрымкі Брэст Будслужыт выйшлі на шлях, і пэўна сёння таксама, так як я хвіліну таму, яны склалі ахвяру Ісуса Хрыста за сваё падарожжа. Падзякавалі Богу за тыя дні дарогі, которых не ведаю, што там яшчэ будзе. Вось якая будзе пагода, што будзе файная, што будзе не файная. Ось, і думаю, што таксама ў жыцці проста наша падзяка за тое, чаго мы не дасведчылі, вучыць даверу, то, што Бог і так зробіць все добра, то, што Бог і так все неяк пасклеівае добра. Я усім вам, асабліва пілігрымам, которые выйшлі, жадаю добрае надвор'я, добрыя дарогі. Няхай Пан Бог вас благословіць. Памятайце, што вы такія Елісеі, которые выправіліся, развіталіся з бацькамі і ідзеце ў такім невядомым кірунку. Ось, вядома куды, толькі невядома як. Ось, і цуды будуць. Калі ёсць ахвяра, калі ёсць за мой Бог, цуды будуць. І для іх, і для ўсіх, хто на штодзень так за Хрыстом крочыць, памятайце, што не ведаеце, што Бог вам прыгатаваў. Такія вялікія рэчы.